Як думаеце, ці можа дзяржава, якая дэ-юрэ даўным-даўно не існуе, аб'явіць камусьці вайну? Ну, напрыклад, вялізнай імперыі. А так было, бо паўстанне 1863 году было фактычна вайной, якую аб'явіў народ Рэчы Паспалітай Расеі. І народ гэты быў, вядома, шляхецкі. Мяне завуць Васіль Калач. Сёння пагаворым пра паўстанне 1863 году, апошнюю шляхецкую вайну ў нашай гісторыі. Тут вельмі шмат усяго, але паспрабую галоўнае і сцісла. З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска. Калі ж тэма для вас цікавая і трэба працяг, пішыце ў каментарах. Пабачыўшы, як ганебна расіяне прадулі крымскую вайну, які там быў жах, дэзарганізацыя, карупцыя, агромністыя неапраўданыя страты, нашы эліты прыкінулі. Дык можа, самы час і нам паваяваць за свабоду? Ну, раптам. Былі ж вялікія надзеі на дапамогу захаду. Французаў ды ангельцаў, спойлер, ніхто так і не дапамог. Ну і надзея, што варушняк пачнецца на самой Расеі, што імперыя пачне сыпацца знутры. Мэтай было адраджэнне Рэчы Паспалітай у старых межах. Як дзяржава трох народаў – палякаў, ліцвінаў і русінаў. Адсюль і герб з арлом, пагоняй і арханёлам Міхаілам. Ну, а ўжо палітычна, як яно будзе, існавалі розныя думкі. Расійскі генерал Васілій Радж, які ў 1867 годзе пісаў афіцыйную версію гісторыі паўстання у северо-западным крае для саміх расейцаў, адзначыў два важныя моманты. Маўляў, тут на гістарычнай Літве быў сацыяльны наратыў – зямля і воля для сялянаў. Таксама тут мела ўзнікнуць асобная ад польскай дзяржава. Праз гэта Каліноўскі быў у канфлікце з Варшавай. А Радж працаваў па замове Мураўёва, меў доступ да дакументаў і судовых справаў. Аднак не трэба быць генералам Раджам, каб убачыць рыторыку мужыцкай праўды, якая была палітычным маніфестам паўстанцаў тут, у нас. То бок, розніца з польскімі наратывамі была. Але як яно паўстанне выглядала? Паўстанне было шырокім партызанскім рухам. Шмат камандзіраў, атрадаў, сетак, якія маглі нават не ведаць пра існаванне адно адной. З лютага 1863 да сакавіка 1864 гісторыкі налічылі на тэрыторыі былога Вялікага княства прыкладна 300 вайсковых сутычак. Дык гэта было за год, ды без уліку Польшчы, дзе адбываўся галоўны двіж. Сярод камандзіраў паўстанцаў вельмі розныя людзі са сваім бэкграўндам. Дарэчы, шмат было афіцэраў царскай арміі. Той жа Людвік Нарбут, удзельнік крымскай і каўказскіх войнаў, альбо Зыгмунд Серакоўскі ці Людвік Звяждоўскі. Былыя афіцэры царскага генштабу. А што дзіўнага? Расійскі афіцэрскі корпус надалей трымаўся на немцах, паляках, ліцвінах. Былі, канешне, у паўстанцах і ксяндзы, і сяляне, і гімназісты, і розныя пісары. Былі нават харошыя рускія. Апалон Сокалаў ці Дзмітрый Базанаў, якія наўпрост тут вучыліся, працавалі, але ўпісаліся, бо за свабоду ж, і добра сябе паказалі. На стварэнне рэгулярнай арміі у паўстанцаў не было ані магчымасці, ані часу. Таму і формы адзінай не існавала, як і набору зброі, ідзі ды ваюй у тым, што зручна. Выгляд паўстанцаў моцна адрозніваўся ад пафасных фота ў атэлье. Добра, дарэчы, калі чалавек меў не толькі вайсковы досвед, але і быў добрым паляўнічым, а лепш палясоўшчыкам, гэта ідэальныя партызаны. Такім камандас у нас быў Валеру Рублеўскі, дэман лясной вайны, засады, засекі на дарогах, арганізацыя лагеру ў пушчах і так далей. Адзін брытанскі падарожнік, якога падзеі 63 году заспелі на Гарадзеншчыне, параўноўваў нашых партызанаў з ваярамі маоры. Стрэляць ды зменяць пазіцыю, схаваюцца, залягуць. Расійскіх жа рэкрутаў такому не вучылі. Эканомяць набоі заўжды пасля стрэлу мяняюць дыслакацыю. А справакаваць і заманіць ворага ў непралазны лес ды знішчыць – мілая справа. Таму маскалі і стараліся не пакідаць адкрытую прастору. Боязна. Асобнай формай стала рэйкавая вайна, бо акурат жа з'явілася чыгунка. Інсургенты абстрэльвалі ды спынялі цягнікі на лясных перагонах.
палілі масты, псавалі лакаматывы, секлі тэлеграфныя слупы, або здымуць металічныя рэйкі ды заменяць на пафарбаваныя з дрэва. Езжайце, калі ласка. На вакзале ў горадні быў цэлы вэстэрн з начной перастрэлкай і захопам цягніка. А пад Чыжавым цягнік пусцілі пад адхон, пра што пасля пісалі французскія газеты. Дарэчы, найбольш сялянаў за паўстанцамі ў лясы пайшло на Ковеншчыне, бо ксяндзы агітавалі. Прычым нават каманды ў атрядах там аддаваліся на літоўскай мове. Мова ўжо была важным фактарам. Агулам жа сяляне, што ў нас, што ў Польшчы, падтрымлівалі паўстанцаў слаба. Дробная шляхта так, масава, а вось сяляне-прыгоннікі не. Пытанне чаму? Будзем шчырымі, сяляне ў любой кропцы свету заўжды найбольшыя пацыфісты. Бо як ты кінеш зямлю, ды кудысьці пойдзеш ваяваць? А сеяць, гараць хто будзе? А калі чужы прыходзіць, дык яшчэ большая бяда. Каб зразумець, што да чаго ў тым паўстанні, трэба было як мінімум умець чытаць. Але шмат дзе першыя школы толькі з'явіліся ў якім 1860 годзе. Таму той самы брытанец-падарожнік, пра якога я ўжо казаў, называў сялянаў ёміста – флюгеры. Туды-сюды, абы перачакаць. Каб масава прыцягнуць сялянаў, патрэбна была іх воля, каб яны самі былі свабоднымі людзьмі. А тут пакаленне прыгону і няволі. Прычым нават у Польшчы лепшымі касінерамі былі сяляне, якія прыйшлі з Пазнаншчыны, бо там Прусія, і прыгон адмянілі значна раней. А сяляне ўрэшце расправілі плечы і адчувалі сябе людзьмі. Царскія ўлады самі вельмі хацелі разыграць сялянскую карту, каб дапамагалі супраць мяцежнай шляхты. Але тыя без энтузіязму, у лепшым выпадку са страху ці за грошы, кагосьці там здавалі. Адзіная група, якая добраахвотна пайшла дапамагаць расійскай арміі, ведаеце хто? Стараверы. Тыя самыя стараверы, што беглі з Масковіі ад рэпрэсіяў і хаваліся ў нас. От аддзячылі. На Віцебшчыне на барацьбу з паўстанцамі стараверы сфармавалі конную сотню. На Ковеншчыне маскалі далі ім зброю ў рукі, каб дапамагалі. Вось тыя былі ідэйныя, самі хацелі. А што ў выніку? Калі паўстанне было задушанае, расійская адміністрацыя першай справай знесла пару дзесяткаў нелегальных стараверскіх цэркваў. Бо не положено. Отак. Апошні этап паўстання – гэта восень 63-га, вясна 64-га гадоў. Па лясах хаваліся атрады па пару дзесяткаў чалавек. Пра вялікія бітвы ці пра захоп гарадоў і мястэчак не было ўжо і гаворкі. Роўна як і пра заходнюю дапамогу. Тыя ж французы выказвалі сваю глыбокую стурбаванасць хіба толькі ў прэсе. Маўляў, мы з вамі, мы салідарныя. Камандзіры наказвалі атрадам пазбягаць прамога сутыкнення, выкарыстоўваць манеўры акружэння, турбаваць невялікія гарнізоны, шкадавалі сваіх людзей. Таму распускалі атрады ці сыходзілі на захад. Хоць асобныя групы ў лясах дзейнічалі да снежня 1864 году, калі усялякая надзея на поспех даўно ўжо знікла. Праз лясы Літвы і Беларусі за гэты кароткі час прайшло ад 38 да 68 тысяч добраахвотнікаў. Супраць іх на пачатку 1864 году толькі ў Віленскай вайсковай акрузе была групоўка ў 144 тысячы маскалёў, рэгулярнай арміі, не студэнтаў з паляўнічымі ружжамі. Лічбы загінулых паўстанцаў на гэтых землях вагаюцца ад 6 да 8 тысяч. Але ж гэта без уліку сасланых, загінуўшых у Сібіры, ненароджаных. Напрыклад, удава паўстанцкага камандзіра Сяракоўскага, Апалонія Дылеўская, прасіла не высылаць яе ў Сібір, бо была цяжарная, а там няма медычнай дапамогі. Ведаеце, што адказаў генерал-губернатар Мураўёў? Тем лучше. У ссылцы Апалонія нарадзіла дачку, якую ў гонар мужа назвала Зыгмунтай. Тая пражыла ўсяго 1 год. Апошнім актам гэтай драмы былі расійскія рэпрэсіі, хаця тут больш падыходзіць слова «тэрор». Усё пачалося яшчэ ўлетку 1863-га, калі паўстанне было на піку. Па загадзе Мураўёва пачалі знішчаць шляхецкія ваколіцы. Усіх жыхароў,
незалежна ад полу і ўзросту. Расейцы дэпартавалі ўглыб імперыі, а самі ваколіцы палілі. Шчукі, гарадзенскі павет, Явараўка, Беластоцкі, Лукавіцы і Прушанакі-Баранкі, Бельскі павет, Пеняшкі, Пружанскі, Ібяны, Шалішкі, Ковенскі і гэтак далей. Грабеж, масавая канфіскацыя маёнткаў і зямлі стварылі фонд канфіскату. Такі сабе абшчак. І вось з гэтага абшчака пасля землі раздаваліся рускім людзям, сваім. І гэта ўжо не кажучы пра агромністыя штрафы і падаткі, якія прыводзілі людзей да галечы, да прыкладу, на якіх-небудзь казацкіх коняў. Усяго за 2 гады з 6 губерняў, падпарадкаваных Мураўёву, маскалі сабралі 6,5 мільёнаў рублёў па мінімальных падліках. Дык гэта больш за палову сумы, за якую праз пару год Расія прадала Злучаным Штатам Аляску. Так, для параўнання. А потым мы дзівімся, на якія грошы яны будавалі свае палацы і эрмітажы. Накрадзена ўсё. Тэма Сібіры асобная, балючая і глыбокая. Прычым да Сібіры самой не заўжды людзі даходзілі, бо гналі як быдла, пешкі ў любое надвор'е. А калі ўжо там аказаўся, нават праз гады не адпускалі назад дадому. Забаронена. Толькі ў старасці некаторыя вярнуліся ў мясціны дзяцінства, шукалі свой дом, двор, ваколіцу, а яно ўжо чужое. І там чужыя. Адзін польскі гісторык-імігрант той пары слушна заўважыў. Паўстанне было апошнім выступленнем каралеўскай Рэчы Паспалітай. Хутка разыйдуцца польскія, літоўскія і рускія сцежкі. Так яно і сталася, а на памяць аб тых падзеях засталася ненавісць, крыўда, прага помсты, а таксама вера, надзея, любоў. Ды вось такія дробныя памяткі, як гэты срэбны медальён з паддашша старой сядзібы на Віцебшчыне. На ім арол, пагоня і святы Міхаіл. Вельмі хочацца распавесці пра гэтую тэму больш, можа нават асобным цыклам перадач, бо там ёсць пра што распавесці. Ну, а сам я, даруйце за нясціпласць, займаюся гістарычнай рэканструкцыяй паўстанцкай тэмы ў клубе «Інвіктус 1863» у Беластоку. Бо гэтая памяць для мяне ды іншых сяброў клуба падаецца важнай. А вы як думаеце? Важная гэта памяць? Напішыце ў каментарах. А на сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты. Чалом б'ю. Гонар і годнасць!